Але мы думали, голосовать, не голосовать, вот поднятые руки, падліковую камісію тады трэба ствараць, да, фальсификации отсочивать, назираем, все это вельмі складана. Давайте проведем реально голосование, але самое надейное голосование рублем. Я зараз поставлю на сцену два слоечки. Калі вы лічыце, что спорт па-за палітыкай існуе, вы кидаете любую копеечину, купюрочку у один слоек. Калі лічыце, что спорт и политика могут быть разом, да, ну, с другой позиции, то кидаете любую копеечку у другі слоек, и таким чином мы побачим, як лічыць наша публика. Номинал копеечки не принциповый. Мы будем подлічивать по колькости копеек менавіта, а не по номиналу. Что тычыцца моей позиции, то я перакананы, что спорта па-за палітыкай не існуе. Ёсць гістарычныя прыклады конкретные, скажем, набіўшы аскоміну ў Савецкім Саюзе яшчэ паўстанне Спартака. Да, гэта было паўстанне рабоў, але ж Спартак быў спартсменам свайго часу, больш затое зоркай спартовай. Альбо, калі ўзяць усходнюю рымскую імперію, якую мы Візантыі называем, то там было ў 6 стагоддзі паўстанне Нікі, так званае, якое учынілі ўвогуле фанаты спартовыя. То есть это як бы у нас зараз футбольные фанаты сорвались и пошли бы громить президентские палацы. Вот то же самое было в 6 стагоддзі у Византии. Так что я свою позицию огучил, я зараз так само проголосую копеечкой. Артем, а выкажи свою позицию и обґрунтуй, калі ласка, гістарычнымі прыкладамі. Ёсць спорт па-за палітыкай ці няма? Калі говорить про гістарычныя прыклады, агулам гэта даволі складанае пытанне, бо іх процьма, прыкладаў процьма, і няма ніякіх прыкладаў, якія бы сведчылі яскрава, што спорт і палітыка існуюць паасобку, што большасць клубаў, большасць арганізацый, таварыстваў у свеце спорту створаныя палітычнымі, з рознымі пэўнымі палітычнымі сацыяльнымі мэтамі. Таму спорт і палітыка гэта неразрыўная сувязь, штодзённая сувязь. Калі гаварыць пра прыклады, просто прынамсі на пачатку 20 стагоддзя, у канцы 19 стагоддзя велізарная колькасць клубаў, якія ствараліся па ўсёй планеце, яны ствараліся вельмі часта на грунце рэлігіі, на грунце нацыянальнасці, на грунце палітычных поглядаў. Велізарная колькасць клубаў, якія маюць, нават у назве маюць пэўныя палітычныя сцверджанні, пэўныя палітычныя погляды. І калі мы зараз будзем далей рухацца і гаварыць пра далейшыя прыклады, далейшыя пытанні, мы так ці іначай выйдзем на гэта, і няма проста, немагчыма сцвердзіць, што спорт існуе па-за палітыкай. Магчыма, гэта толькі у нейкім дваровым ножным шпарляку, калі дзве каманды гуляюць, неважна во што, могуць яны гуляць у пытанг, яны могуць не грунтавацца на нейкіх там палітычных падзеях ці існаваць без палітычнай прывязкі. Могуць. А калі гэта спорт более-менее высоких пэўных дасягненняў, не. А давай вот на конкретных прыкладах. Вот, книга, которая стоит на столе, яна вельмі каштоўная, сапраўды вялікай колькасцю фактаў, якія раней так ці іначай не даследаваліся. Напрыклад, у цябе там крыху закранаецца пытанне габрэйскага футбола у Беларусі. Як ён ствараўся, и некоторые прыклады там есть. Давай больше широко. Что такое спортовый клуб Макаби, который існуе до гэтай пары? Як ён ствараўся и прычым тут палітыка? Макаби агулам гэта шырокае таварыства, якое заснаванае было шмат дзе ў якіх мясцовасцях свету. І Макаби гэта рух, сіянісцкі рух, калі яшчэ толькі жыдоўская нацыя прыходзіла да ўсведамлення, што нам неабходна вяртацца, ствараць сваю зямлю, аднаўляць Ізраіль. Нават на этапе, калі яшчэ сіянісцкі кангрэс не вырашыў канкрэтна, што будзе аднаўляцца дзяржава Ізраіль, але было ўжо ўсведамленне, што нацыя павінна жыць у нейкай асобным нейкім месцы. Нават разглядалася Аргентына тады. І гэта абсалютна палітычны рух, калі людзі дамовіліся, яны зразумелі, яны сказалі, што мы воеваць за сваю зямлю і агулам нават акультурваць яе, прыязджаць на новую зямлю, засяляцца
будаваць там новыя паселішчы. Мы здольныя толькі тады, калі нацыя будзе здаровай, калі нацыя будзе атлетычнай. І вось з такой мэтай стваралася таварыства Макабі. Іншыя таварыствы былі з іншымі палітычнымі поглядамі. І палітыка мела не проста велізарнае значэнне, а дзякуючы палітыцы гэтыя таварыствы агулам паўсталі. Без палітыкі людзі маглі бы проста сказаць, ну гуляем і гуляем усе нацыі разам, хаця гэта таксама палітыка, это даволі палітычнае сцверджанне. Але наконт стварэння таго ж Макабі ў Воршы у 1909 годзе паўстала таварыства Макабі спартовае. Яно было заснаванае акурат з такой мэтай. Людзі займаюцца спортам і паказваюць, што іхная нацыя нічым не горшая за іншых, яны гатовыя змагацца за сябе. А партыя Бунт пры гэтым? А партыя Бунт пры гэтым мела іншыя таварыствы, іншыя каманды паўставалі на тэрыторыі Польшчы, на тэрыторыі Беларусі, на тэрыторыі Украіны. Была, напрыклад, каманда Крафт, была каманда Ючэнка у Кракаве. Крафт існаваў у Лідзе, у Беларусі. Тады гэта былі польскія розыгрышы, польскае першынство, але гэта каманда створаная ў беларускай лідзе, і гэта была сацыял-дэмакратычная, такая больш сацыялістычнага кірунку таварыства, якое таксама было заснаванае дзякуючы палітыцы. Палітычныя дзеячы сталі ініцыятарамі проста ўтварэння гэтага клубу. Без палітыкі не было паміж імі нават процістаяння. Паміж імі неўзабаве паўстала звада, бо зразумела, сіяністы гавораць адно, сацыялісты гавораць іншае, процілеглае. Вельмі часта ў іх былі розныя погляды на развіццё сваёй нацыі, хто куды ў які бок рухаецца, хто дзе у якіх удзельнічае маршах, а у іх былі маршы, у іх былі розныя імпрэзы. Але ты нешта казаў пра Берыю, не нагадай? Так, безумоўна. Прычым тут футбол і Берыя? Ну, напрыклад, Берыя. Агулам змагання за ўладу, можа быць, найвышэйшую не было, бо людзей выкасілі, не давалі такой магчымасці, але было процістаянне паміж 15 рэспублікамі. Былі міжсобныя розныя канфлікты, звады у мясцовых там ЦК, мясцовай арганізацыі. Камуністы змагаліся таксама хто што, і ад паспяховасці спорту, ад паспяховасці клубу непасрэдна залежала ўспрыманне гэтага палітычнага дзеяча. Напрыклад, Берыя вельмі стараўся, пры тым, што яго тады ўжо лічылі катам, ну, безумоўна, пра гэта не гаварылі, але зразумела было, адкуль вецер. Ён быў патронам спачатку тбіліскага, а затым ужо маскоўскага Дынама, і яму было прынцыпова, незвычайна прынцыпова, каб маскоўская Дынама перамагала. Для яго быў ворагам у палітычнай барацьбе хутчэй за ласку Сталіна і агулам за пазіцыю савецкай іерархіі быў кіраўнік камсамолу Косараў, ад якога залежаў клуб «Спартак». І калі у Берыі з'явілася першая магчымасць знішчыць Косарава, ён гэта зрабіў адразу. А прычына была ў тым, што праводзіўся парад пэўны і свята, спартовае свята, з мэтай паказаць Йосіфу Сталіну неабходнасць правядзення супольнага першынства Савецкага Саюзу ў ножным шпурляку, бо на той момант такога не існавала. Рэспублікі там вызначалі, і гэтая сістэма яшчэ не усталявалася, было незразумела, ці будзе такое першынство. І атрымалася так, што гэты парад на Краснай плошчы ў Маскве ладзілі перад вачыма самога Сталіна. І «Спартак», дзякуючы гульням, розным інтрыгам, дамогся таго, што менавіта гульцы «Спартака» выходзілі на Красную плошчу, а не гульцы маскоўскага «Дынама». Берыя адразу зразумеў, што ну, вось Косараў мой вораг, цяпер ужо до конца, або я яго, або ён мяне, і калі ў Берыі з'явілася магчымасць, ён адразу Косарава адправіў куды трэба. Ну, куды трэба было яму, безумоўна. Это найчысцейшая палітыка і вельмі жорсткія гульні, якія уплывалі істотна на гісторыю савецкай дзяржавы агулам. Хацеў бы цябе, карыстаючыся магчымасцю, павіншаваць з тым, што ты паступіў на чарговую адукацыю, да? Артём недавно поступил у аспірантуру і будзе вывучаць у тым ліку харвацкую мову. Не харвацкую мову на грунце пуризму. Мовный пуризм и ліку харвацкую. Да, а вот расскажи про югославские войны. Политика чистой воды. А что
футбол, что спорт, что каля футбола. Хто ствараў першыя баявыя групы, так сказаць, у той вайне? У той час яшчэ перад гэтым папярэднія дзесяцігоддзі існавала дакладная такая прывязка, фактычна, у Сербіі яшчэ не так, бо там было некалькі камандаў, былі там Спартак Суботица, Црвена Звезда Белград, Партызан Белград, але была каманда, напрыклад, Вардар Скоп'е. Гэтая каманда на той момант была фактычна зборнай Македоніі, бо іншых македонскіх камандаў у вышняй лізе югославскага першынства не было. Адпаведна, все залежало ад таго, як выступіць Вардар. Уся Македонія, настрой усіх македонцаў залежаў ад гэтага. Гэта была фактычна нацыянальная зборная. А потым, безумоўна, калі ўжо наступила эпоха дзельбы і калі стала зразумела, што дзяржавы такой больш не будзе, Харватыя заявіла пра свае незалежніцкія. Харватыя заўсёды так ці іначай заявляла пра свае незалежніцкія памкненні, але калі наблізіўся гэты момант, яны адразу гэта сцвердзілі, тое самае зрабілі славенцы, і пачалася вайна. Безумоўна, Сербія, Белград, як цэнтр, не хацелі адпускаць іншыя рэспублікі, яны бачылі будучыню толькі як адзіную такую Югославію. Харватскія фанаты сталі ствараць баявыя атрады, тыя самыя баявыя атрады сталі ствараць у Сербіі. Людзі, фанаты менавіта, як такая найбольш актыўная частка грамадства, прыйшла да высновы, што мы павінны ствараць баявыя адзінкі, загоны пэўныя і змагацца за незалежнасць. І яны ў выніку мелі таксама, згулялі такую ролю у змаганні за харватскую незалежнасць, якую наўрад ці бы згуляла нейкая іншая супольнасць. Безумоўна, я не беру тут прафесійных вайскоўцаў, якія і так мусілі воевать. Хотя на той момент так само хорватское войско формовалось цягом войны, як мы зараз назираем у час украинской войны, российско-украинской войны, коли войско не мело у своем распоряджении той колькости узброения, у тих самых формования не мело у такой колькости, такой организованной, то яны стали гэта рабіць, яны придбали гэтую магчымасць і зброю тую самую стали прадукаваць менавіта ў час войны. То самое было у час балканскіх войнаў, і тут нават самі клубы удзельнічалі. Была публікацыя у адной з хорватскіх газетаў, было написано, настойвалі, што казалі «Скацы гама», значыць, мы будзем праводзіць сваё першынство нават у касках. Калі гульцам трэба будзе выходзіць на траўнік у касках і пад бамбаваннямі воеваць, гуляць, мы будзем все адно гэта рабіць. Зразумела, што гэта быў патас, і зразумела, што ніхто бы не дазволіў правядзення паядынку пры бамбаванні, калі ракеты бы ляцелі. Напрыклад, там стадыён Осіяка вельмі моцна пацярпеў у той момант, градскі вырт абстраляны быў, і Осіяк вымушаны быў гуляць у іншай частцы Хорватыі, яны не маглі ў сваім месцы гуляць. Прыкладна, як цяпер там Донецкі Шахтар, Луганская Зара не могуць гуляць у сваіх месцах, бо яны проста выгнаныя адтуль. Але агулам у хорватскім грамадстве панавала настойлівая такая думка, што мы павінны праводзіць сваё першынство, мы павінны сцвярджаць сваю незалежнасць паўсюль. У нас павінны гуляць каманды з вінкаўцаў, з Осіяку, з Дуброўніку, са Спліту, з тых асабліва мясцовасцяў. Той самы Дуброўнік, ён зазнаваў атакаў вельмі сур'ёзных паветраных сербскіх войскаў. Частка рэгіёнаў Хорватыі была пад акупацыяй, і было вельмі важна паказаць шырыню геаграфіі, тое, што Хорватыя вялікая дзяржава, і тое, што Хорватыя змагаецца за сваю незалежнасць, праводзячы сваё незалежнае першынство. Гэта было незвычайна, гэта было надзвычай важна для хорватскай нацыі. А для кожнай нацыі таксама паасобку гэта было вельмі важна. Ты ўжо некалькі разоў згадаў Украіну. Я ж правильно разумею, што ў прынцыпе, калі пачалася агрэсія Расіі, па вялікім рахунку фанацкія групы і сталі першымі, хто пайшлі воеваць. Так, той же Азов, гэта, по-моему, якраз першапачаткова фанацкая група. Так. Тут становішча гэта практычна такое самае паўтарылася, як 30 гадоў таму было ў Хорватыі. Фанаты зразумелі, што ад іх шмат залежыць. І ў грамадстве таксама змянілася
думка, хаця не змянілася крыху раней у час Майдану, калі людзі зразумелі, што фанаты это не проста тыя людзі, якія там, ну як прэса пісала, што вось яны могуць разграміць, яны заўсёды п'яныя, розныя стэрэатыпы навязвалі. Тут зразумелі, што гэта якраз людзі гатовыя падняцца за сваю нацыю, змагацца за сваю зямлю, просто адбіваць урадавыя будынкі. Хто? Фанаты, добраахвотнікі. Безумоўна, прафесійная войска таксама, але гэта іхная прафесія, гэта тое, чым яны займаліся і так. А тут добраахвотнікі менавіта показалі вось імкненне ісці ў добраахвотнікі якраз фанаты найперш. Ну, мы говорим про палітику і спорт, при гэтым постоянно там то войны, то рэвалюцыя, але былі і пазітыўныя моманты. Скажем, калі вы помните фильм «Форест Гамп», да, там ёсць сюжет, калі Форест едзе ў Кітай гуляць у пінг-понг. А гэта тое, што называецца пінг-понг дыпламатыя, калі ЗША паспрабавала адарваць Кітай ад СССР, зрабіць сабе новага саюзніка такім чынам, то яны паслалі якраз спартсменаў у Кітай, да, кітайскія спартоўцы і амерыканскія гулялі ў пінг-понг, а за іх спінамі адначасова ЦРУ і дыпламаты абмяркоўвалі, як бы гэта Кітай зрабіць саюзнікам ЗША. Добра, у нас трошку мало часу. Дзякуй за ваше галасаванне, але давай крышачку пра кнігу. Спадарства, кніга сапраўды афігенная. Тут ёсць, здавалася б, да, Орша, футбол, хутка і з першай лігі вылецім, на жаль. Што можна было б цікавага напісаць, але у гэтай кнізе праз гісторыю футбола ў адным канкрэтным рэгіёне распавядаецца і гісторыя Беларусі. Напрыклад, Артём, давай крышачку раскажы пра беларусізацыю ў беларускім спорце 20-х гадоў, 20-х стагоддзя. Пра перыяд беларусізацыі, безумоўна, все ведаюць, і ў спорце ён таксама адбіўся на спорце. Напрыклад, каманды, розныя таварыствы, функцыянеры, як модна казаць, спорту мусілі дасылаць тэлеграмы у розныя арганізацыі на беларускай мове. Ліставанне ішло на беларускай мове. Там было, безумоўна, шмат памылак сустракаецца, калі ты сидзіш у архівах, даследуеш гэта, ты бачыш, наколькі недасканалы, мякка кажучы, іхная беларуская мова ёсць. Але людзі імкнуліся, людзі развіваліся, калі б яшчэ дзесяцігоддзі далі гэтай беларусізацыі. Зрэшты, гэта не толькі пра спорт, як гавораць, а агулам у вымярэнні агульнабеларускім была б зусім іншая гісторыя. Але захаваліся афішы, ёсць тэлеграмы з пералічэннем складу каманды, якая адпраўляецца на спаборніцтвы далей там у Менск, у Віцебск, кудысьці яшчэ. Все гэта на беларускай мове стваралася, і да пары, калі гэтаму патурала дзяржава, тады было все файна. Но потым, безумоўна, гэта все згубілася. Но там же не просто держава не просто подштурховывала, это был прям административный загад, что терминова перевести. Телеграмма, по-моему, я говорю про то, что калі разбираць архіўныя звесткі, то адразу бачыш недасканаласць мовы, але гэта недасканаласць вельмі моцна злавала, мабыць, там пэўных чыноўнікаў зверху, з Менску. Яны разумелі, што, безумоўна, мы павінны паляпшаць свой ровень ведання беларускай мовы, і яны дасылалі дырэктывы гэтым арганізацыям, у тым ліку Оршанскі спартовы камітэт, што тэрмінова ладзьце курсы, развівайцеся, каб ваши супрацоўнікі валодалі беларускай мовай і паляпшалі яе веданне, каб наступным разам не было памылак в тэлеграмах. Но при этом у кнізе описываются и цікавые факты вот про габрэйскі спорт у Беларуси. Не помните, увайшло гэта у саму книгу. Артём знаходзіў афішу з города Пінска, где у футбол гуляют две габрэйскія команды, и афиша гэта на идышы. То есть организаторы матчу нават не паклапаціліся на тое, каб перакласці яе на нейкую яшчэ мову, типа, ну а навошта, габрэі гуляюць з габрэямі, прыйдуць глядзець габрэі, і вот так цікавы сам дакумент гэтай афіша на идышы у Пінску. Насамрэч, розныя былі афішы, розныя стылі, і пісалі па-польску, падпісвалі. Это ж быў польскі час такі яшчэ, але
На ідиш так, безумовно, ну, бо велика колькість насельніцтва того ж Пінску не розмовляла на ідиш, зрозуміло, що афіша де була цалком сваёй, цалком зразумелай, натуральнай у тых умовах. Калі гулялі з польскімі камандамі, пераклад гэты быў абавязковым, але у горшай, ва ўсходняй Беларусі была крыху іншая сітуацыя. Я пра гэта якраз пісаў у кнізе, пра тое, што даволі доўгі час аршанскія каманды ў афіцыйных спаборах не сустракаліся з камандамі заходняй Беларусі. Каманды ўсходняй Беларусі, каманды заходняй Беларусі праз палітычны чыннік, а мы якраз говорим пра палітыку, пра тое, што улады цяперашнія беларускія агулам вельмі шмат. Гэта такая фраза: спорт і палітыка несумяшчальна, это розныя рэчы, божухна. А пры гэтым прымушаюць спартсменаў пісаць лісты. Так, ну і гэта таксама. Але калі мы просто звернемся да беларускай гісторыі, некалькі дзесяцігоддзяў беларускія каманды толькі пасля другой сусветнай вайны сталі гуляць у адных спаборніцтвах, у адных і тых жа чэмпіянатах, кубках, толькі пасля, а да таго не было. І тыя беларусы з усімі там прыкідкамі таго, што як тагачасная польская дзяржава успрымала беларускую, украінскае змаганне за незалежнасць. Але нават пры гэтым усім все адно было відавочным, што палітыка настолькі моцна лезе ў спорт. Гэта наўпрост дачыненне, без якога мы просто не можем размаўляць. Вось гэты момант, што дзяржава беларуская так моцна лезе ў спорт, я до гэтай пары не магу дараваць нашаму, неданочы будзе упамянута, галоўнаму нашаму палітыку, да? Ну, сапраўды, вот, царь Мідас наадварот, той, да чаго не дакранаўся, пераўтваралася ў золата, гэта да чаго не дакранаецца, все пераўтвараецца у брыдкую субстанцыю, да? То есть нормальны быў футбол, 3 прафесійныя лігі, патэ там на міжнародных спаборніцтвах зоркі, а як толькі гэта суванула нос і сказала: блин, а что это у нас миллионеры по полю бегают, так у нас засталося только 2 профессийные лиги, и то другая набирается с дублеров, з юнацких сборных и так далее. Но тое, что зараз адбылося с футболом белорусским, это вот заслуга конкретно одного политика, который пераўтварыў нават футбол у тое, что за что соромно становится. У нас цивіль, да. Дякую за увагу, дякую за голосование. Все собранные гроши будут сумленно и благородно пропиты прямо сегодня. Я ще раз звертаю увагу на книгу. Спадарства, гэта сапраўды цудоўны фаліянт. Паглядзіце хаця б на колькасць ілюстрацыяў. Тут і архіўныя фотаздымкі, і архіўныя дакументы. Нават калі вы мала цікавіцеся спортам, нават калі вы нічога не ведаеце пра аршанскі футбол, паверце, гэта кніга зрэз беларускай гісторыі 20-го стагоддзя праз позірк аматара футбола. Заклікаю купляць, і яна ёсць на стендзе з Карыны. І у тым ліку і маечкі хорошыя. Сапраўды, там вельмі шмат цікавых словаў, якія раней не сустракаліся, раней сустракаліся, але ўпершыню ў 21 стагоддзі гэтыя словы вяртаюцца у спартовую лексіку Беларусі. Так, менавіта так. Дзякуй. Дзякуй всім за увагу. Дякую, сябры. Нагадваю, што